Памяць аб крывавых выпрабаваннях у мінулым, памяць аб вайне – гэта найлепшы гарант міру і існавання розных народаў на нашай зямлі. Так казаў Васіль Быкаў у аповесці «Дажыць да світання». Але ці памятаем мы? Ці асэнсавалі мінулыя выпрабаванні? Чаму мы не перадухілілі сённяшніх жахаў? Вітаю, шановнае гаспадарства, з вами Ярослаў Сцешык, а на Белсаце глобальнае пытанне. І сёння мы разам будзем шукаць адказ на пытанні, што такое генацыд, ці адбываецца ён цяпер і як гэта ўсё перажыць. Аднак пачнём з далёкага мінулага. Фізічнае знішчэнне паводле нацыянальнай ці рэлігійнай прыкметы на пачатку чалавечай гісторыі было паўсюдным, гэтаксама як і рабаўладанне. Гістарычныя падзеі, знішчэнне ці захоп цэлых народаў цесна перапляліся з самой рэлігіяй. Сыход габрэяў з егіпецкага палону – гэта гісторыя уцёкаў ад генацыду. А ўжо габрэйскія міжусобныя войны ўвялі ў міжнародную лінгвістыку слова «шыболет». Цяпер гэта значыць моўны пароль. Гаворка пра вайну між горадам Гілеадам, які ўзначальваў ізраільскі суддзя Іфтах, і эфраімцамі, што жылі за Іарданам. Пасля перамогі Іфтах загадаў ваярам заняць усе пераправы праз раку, каб эфраімцы не вярнуліся дадому жывымі. Перахапілі гілеадзяне ўсе брады на Іардане, што вялі ў зямлю Эфраім. Калі які уцекач эфраімец сказаў: «Я хачу перайсці на той бок», гілеадзяне пыталіся: «Ты эфраімец?» Калі той казаў «Не», яны гаварылі яму: «Ну дык вымаві тады слова «шыболет». Калі ён казаў «сіболет», бо па-іншаму не мог яго вымавіць, яго хапалі і забівалі каля броду Іарданавага. Тады загінула 42 тысячы эфраімцаў. Калі з'явілася хрысціянства, у еўрапейскай масавай свядомасці упершыню прагучаў прынцып, што ўсе мы роўныя. Няма ні Эліна, ні Юдэя, кожны мае права на жыццё. Толькі войнаў гэта не спыніла. Геноцид означает литерально это забойство рода. Складаецца двух слов – род и забойство. И калі брать историю, то натурально белорусы з этим сутыкаліся. Это значит з выпадками, калі их забивали за то, что они належаць до белорусского народу, до белорусского этносу. Гісторык Александр Краўцэвіч нагадвае пра атакі тэўтонскага ордэну на горадню і заходнія вобласці сённяшняй Беларусі. Асабліва жорстка крыжакі распраўляліся з іншаверцамі. В хрониках Тэўтонскага ордена много написано. Пришли, спалили, позабивали всех, от жанчын до детей, по той прикмете, что они належали до группы язычников, не до христианства. Генацыд до нас прыходзіў і з усходу падчас інфлянская або лівонская вайны. Вайна прыходзіла з усходу, калі на Іван Жахлівы спрабаваў тэрыторыі Великага княства Літоўскага проста акупаваць. Маскоўскі цар Іван Жахлівы, захопліваючы гарады на тэрыторыі сучаснай Беларусі, забіваў гараджанаў паводле радавой прыкметы або рэлігійнай. Напрыклад, загадаў патапіць у Дзвіне ўсіх полацкіх габрэяў. Гісторыкі пагаджаюцца, што рабаваць захопленыя гарады ў сярэднявеччы было нярэдкай практыкай. Але не лічылася магчымым знішчаць, напрыклад, цэлай групы насельніцтва. Маглі быць пераследавацца, маглі быць рабавацца, таму што багатыя. Іван IV гэта дапускаў. І тут не толькі адносна беларусаў ён гэта дапускаў, гэта, напрыклад, адносна Вялікага Новгарада. Праўда, ў школах пра жорсткае абыходжанне Масквы з нашымі продкамі звычайна не распавядаюць. Беларуская дзяржаўная ідэалогія, которая сфармавалася ў лукашэнкаўскую пару ў такім неасавецкім фармаце, яна не прадугледжвае класічную мадэль нацыянальной ідэнтычнасці. Яна завязаная на тым, што можна кваліфікаваць як наднацыянальная ідэнтычнасць, ідэнтычнасць савецкага народа альбо часткі рускага міру. Прасцей кажучы, в рускам міре няма ніякіх беларусаў. Ёсць народы БССР. Таму і беларускіх герояў, што змагаліся за незалежнасць, там таксама няма. А расійскія палкаводцы, якія тапілі вызваленчыя паўстанні ў крыві, ёсць. Гісторыя апавядаецца вось такім чынам, дзе Мураўёў альбо Сувораў функцыянуюць як нацыянальныя, правільней сказаць было б наднацыянальныя героі.
У нашых суседзяў іначай. Літва штогод адзначае дзень смутку і надзеі у гонар грамадзянаў, якіх пасля акупацыі 1940 года масава і прымусова дэпартавалі ў Сібір. А 4-й раніцы да нас пачалі ламацца ў дзверы. Мае бацькі дамовіліся з няняю, каб яна адвезла мяне да сваякоў. Але яны схапілі мяне за руку як кота і кінулі ў павозку. Мы ўвесь час спадзяваліся вярнуцца. Галоўнае, мы ведалі, што ні ў чым не вінаватыя. Мы былі нявіннымі дзецьмі. Мы не маглі зразумець жорсткасці ўладаў і тых людзей, якія думалі, што з намі штосьці не так, што нас трэба знішчыць. Гэта помнік загінулым і закатаваным на ўсходзе, у самым цэнтры Варшавы. Чыгуначная платформа, на якой стаяць каталіцкія і праваслаўныя крыжы. Тут ёсць і габрэйскі маген-Давід, і мусульманскае надмагілле. Шпалы з надпісамі «Менск», «Берасце», «Чарнігаў», «Данецк». Гэта месцы расстрэлаў. І так да самай Сібіры. Гэта памяць пра трагічныя падзеі 1939 года, калі Гітлер і Сталін падзялілі Польшчу. І на ўсход былі дэпартаваныя польскія жаўнеры, афіцэры, інтэлігенцыя, святары, ды і проста заможныя сяляне, адукаваныя і свядомыя людзі. Усе, хто жыў ва ўсходняй Польшчы ці заходняй Беларусі, ды ўяўляў пагрозу для сталінскага рэжыму. У тым ліку нашыя продкі, нашыя суайчыннікі. Іх вывозілі, каб потым расстраляць або пасадзіць у канцлагер. У Беларусі няма помнікаў ахвярам сталінскіх рэпрэсіяў такога маштабу. Самы вядомы мемарыял рэпрэсаваным – урочышча Курапаты, праз якое праходзіць Менская кальцавая аўтадарога. Тут байцы НКВД расстралялі да 250 000 чалавек, пераважна беларусаў. Сярод рэпрэсаваных былі пісьменнікі і паэты, інтэлігенты, што паверылі ў зман бальшавікоў аб беларусізацыі 20-х гадоў, а загінулі ў 37-м. Поверили, что это национальная белорусская держава, вернулись с эмиграции и потом были все расстреляны або знішчаны ў ГУЛАГу. Уся сучасная гісторыя курапатаў – гэта гісторыя барацьбы між нацыянал-дэмакратычнымі актывістамі, якія ставяць крыжы і памятныя шыльды, і вернымі Лукашэнку чыноўнікамі, якія выконваюць загад зламаць гэтыя крыжы, схаваць іх, забудаваць, агарадзіць, засланіць туямі. Надо здесь заняться посадкой дополнительно деревьев, которые бы по периметру туи можно. Подумайте, как окончательно благоустроить Куропаты. Но недопустимо, чтобы кто-то тут что-то делал без разрешения. Это же демонстрация. Это кому-то надо это. Это политическая демонстрация. Няма ў нас і помнікаў ахвярам галадамору, зарганізаванага Сталіным штучнага масавага голаду. На пачатку 30-х гадоў чэкісты канфіскоўвалі ўраджай у сялянаў, каб прымусіць іх ісці ў калгасы. У Беларусі маштаб злачынства быў меншым, чым ва ўкраіне, дзе галадамор афіцыйна прызнаны актам генацыду. Наколькі можна назваць галадамор у Беларусі і ўкраіне генацыдам? Ну, з пэўнымі засцярогамі можна гэта назваць генацыдам, аналагічна як вынішчэнне інтэлігенцыі ў гэтых і іншых народах Савецкага Саюза. Рэч ішла пра тое, каб нейтралізаваць патэнцыйных, нават там гаворка не ішла пра актуальных, але патэнцыйных палітычных апанентаў, тых, которые маглі б кінуць выклік сталінскаму рэжыму. Калі б гэтая разня, гэтае вынішчэнне, гэтыя рэпрэсіі прывялі б да знікнення пэўных цэлых народаў, то для Сталіна гэта не была праблема. Ну, ведаем яго ментальнасць, што там гібель аднаго чалавека – гэта трагедыя, гібель мільёнаў – гэта статыстыка. Такая ж ментальнасць была і ў Адольфа Гітлера, толькі ідэалогія абапіралася на псеўдавяршынства арыйскай нацыі над усімі іншымі. Падпісаўшы мірную дамову са Сталіным, Гітлер развязаў другую сусветную вайну і 2 гады не нападаў на Савецкі Саюз, рыхтаваўся да 41-га. Гітлер збудаваў канцлагеры і лагеры смерці, забіў да 6 мільёнаў еўрапейскіх габрэяў, запусціў махіну масавых забойстваў, бесчалавечных эксперыментаў, дэпартацыі захопленых народаў і жорсткіх рэпрэсіяў супраць мясцовага насельніцтва. Сімвалам гітлераўскага генацыду ў Беларусі стала спаленая вёска Хатынь. Дзяржаўны апарат Беларусі актыўна выкарыстоўвае мемарыял у Хатыні ў ідэалагічных мэтах. Менш вядомы мемарыял Яма, дзе расстралялі 5000 габрэяў, вязняў менскага гета.
Вядома, запавет Моисея «не забі» і запавет Христа «полюбі блізкага твайго, як самога сябе» не спынілі ні крыжовых паходаў, ні ўнутры еўрапейскіх войнаў на рэлігійнай ці нават канфесійнай глебе, ні зверстваў хрысціянскіх уладароў у замежных калоніях, у тым ліку са шматмільённымі ахвярамі. Але ў 20 стагоддзі здарыліся такія дзікія зверствы, што чалавецтва вырашыла досыць, больш ніколі. Пасля Другой сусветнай сама Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў паўстала як міжнародны механізм супраць войнаў і ваенных злачынстваў. І еўразвяз збудавалі з мэтаю, каб на нашым кантыненце больш ніколі краіны-чальцы не ваявалі між сабой, каб там ніколі не было нават спробаў генацыду. Паводле канвенцыі аб перадухіленні злачынства генацыду, якую прыняла Генеральная асамблея ААН у 48 годзе, генацыд – гэта дзеянні, скіраваныя на поўнае ці частковае знішчэнне нацыянальнай, этнічнай, расавай ці рэлігійнай групы. Генацыд бывае розных відаў. Забойствы чальцоў гэтай групы, прычыненне істотных цялесных пашкоджанняў ці давядзенне да разумовага разладу чальцоў такой групы, наўмыснае стварэнне жыццёвых умоваў, разлічаных на поўнае ці частковае фізічнае знішчэнне такой групы, захады для таго, каб у такой групе перасталі нараджацца дзеці або гвалтоўная перадача дзяцей з адной чалавечай групы ў іншую. Адказнасць за генацыд нясе кожны ўдзельнік, незалежна ад пасады і загаду, незалежна ад таго, у мірны час ці на вайне ён парушыў міжнароднае права. На жаль, мы мусім прызнаць, што падзеі ў Беларусі за апошнія гады маюць прыкметы генацыду. Маем десяткі тысячаў затрыманняў, амаль 5 тысячаў ужо зарэестраваных катаванняў, напэўна, было болей. Маем нават самы сапраўдны канцлагер, збудаваны пад Слуцкам. Ён часова не выкарыстоўваецца. Аблавы на грамадзянаў, зверскае збіццё, катаванні пасля затрыманняў, бесчалавечнае абыходжанне і знявага, калецтвы і нават забойствы. Усё гэта ваенна-міліцэйская сістэма Лукашэнкі абрынула на грамадзянаў, якія хацелі сапраўдных прэзідэнцкіх выбараў. Былі і выпадкі, калі ў жніўні 20-го года сілавікі пазначалі фарбай і наймацней білі тых, хто размаўляў па-беларуску ці меў татуіроўкі з нацыянальным гербам і сцягам. То бок гэта быў пераслед паводле нацыянальнай прыкметы. Палітыкі ў Беларусі цяпер няма. У тых людзей, якія сотнямі тысяч выходзілі на вуліцы, іх аб'ядноўвала беларускасць. А ўжо палітычныя ідэі, мэты, партыі былі абсалютна розных колеру і кшталту. Зусім новы спосаб лукашэнкаўскага генацыду – каронавірусныя камеры. Затрыманых хворых на COVID-19 не вязуць у шпіталь, а пераводзяць з камеры ў камеру, каб захварэла як мага больш нелаяльных уладзе арыштантаў. Хворым не аказваюць дапамогі, а катуюць іх холадам. Гэтак пасля изолятару на Акрэсціна ад каронавіруса загінула мінчанка Алена Амеліна. Вельмі шмат людзей захварэлі. Было падазрэнне, што, магчыма, это толькі прастуда якая, але потым пачаліся трывожныя сігналы з розных камер, пачалі паведамляць, што губляюць абанянне людзі. Калі пасадзіць у турму, катаваць ці нават забіць могуць за лозунг «Жыве Беларусь», то гэта гвалтоўныя дзеянні супраць нацыянальнай групы. Генацыд. Каб ахвяры рэпрэсіяў атрымалі рэабілітацыю і кампенсацыю і каб вінаватыя трапілі пад суд, у Нюрнберзе прайшла юрыдычная канферэнцыя ў справе Беларусі як першы крок да міжнароднага трыбуналу у тым самым нямецкім горадзе, дзе пасля вайны судзілі вярхушку нацыянал-сацыялістычнай партыі Гітлера і шараговых выканаўцаў злачынных бесчалавечных загадаў. Падчас нюрнбергскага працэсу некаторыя для сваёй абароны казалі фразы кшталту «мне проста загадалі». Я лічу, што ў беларускім выпадку гэтыя сілавікі таксама будуць казаць «мне далі загад, і я яго выконваў». Але паводле сённяшняга закону сказаць «мне загадалі, я памыліўся» немагчыма. Проста не варта тых загадаў выконваць.
Ужо цяпер, паводле скаргаў пацярпелых ад лукашэнкаўскіх сілавікоў, у дзяржавах еўразвязу ідуць праверкі, каб распачаць крымінальныя справы з дапамогай прававога інструменту – універсальнай юрысдыкцыі. Мэта універсальнай юрысдыкцыі спрыяць дзяржаве ці міжнароднаму трыбуналу пераследаваць меркаваных злачынцаў за канкрэтныя дзеянні незалежна ад таго, дзе злачынства было здзейсненае, незалежна ад нацыянальнасці ахвяры і нацыянальнасці злачынцы. Трэба зразумець, што канвенцыя па генацыдзе яна працуе на ўзроўнях краінаў. Таму на пытанне, што рабіць, трэба, каб Польша, напрыклад, ці Літва, ці Еўразвяз у якасці краіны падаў заявку ў трыбунал пра генацыд беларускай нацыі. Усё сабраць разам, усе факты, усе дадзеныя, аб'яднаць усе праваабарончыя арганізацыі, всю статыстыку і нарэшце падаць заяву ў трыбунал. Самае галоўнае ў глобальным пытанні – генацыд – злачынства, якое парушае міжнароднае права. Цывілізаваны свет асуджае яго і арганізуе міжнародную супрацу, каб пазбавіць чалавецтва ад генацыду і каб пакараць ягоных удзельнікаў. І кожны, хто здзяйсняе генацыд, падлягае суду, незалежна ад таго, ці меў прыказ, ці дзейнічаў як прыватная асоба. Адзіны спосаб атрымаць юрыдычную палёгку – спыніць свой удзел у злачынстве і дапамагчы расследаванню і міжнароднаму суду. З вамі быў Яраслаў Сцешык. Да сустрэчы!